Открываем Telegram. В поисковой строке прописываем Official Brest Git Bot. Он сразу будет виден. Вот появляется вот такое окошко. Так, з дапамогай смартфона і месенджер Telegram можна знайсці спецыяльны чат-бот, які ў бліжэйшым радыусе пакажа неабходныя кавярні, крамы, спартыўныя цэнтры, караоке і многія іншыя аб'екты Брэста. Таксама з гіт-бота можна даведацца пра бліжэйшыя мерапрыемствы ў горадзе і нават цікавыя факты пра абласны цэнтр. Студэнт Брэсцкага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта Дзмітрый Рагальскі разам са сваёй сяброўкай Настасяй стварылі гід па горадзе над Бугам. У меня, как у разработчика чат-ботов, было две цели. Первое – это распространить нишу чат-бота в Беларуси, тем самым показать людям, что это такое, какими возможностями чат-бот обладает, в чем его полезность. Вот. Многие люди думают, что чат-бот – это просто бот, отвечающий на вопросы пользователей. На самом деле чат-бот не ограничен в возможностях. В нем возможны рассылки, авторассылки, сегментация пользователей, интеграция с CRM-системами и многими другими приложениями. Вторая цель – это я хотел сделать что-то полезное для нашего города. И так как в скором времени будет праздноваться тысячелетие нашего города, я решил разработать вот такой гид-бот по нашему городу. Чат-боты з'ява ў свеце шырока вядомая. Гэта праграма, якая можа весці перапіску з карыстальнікамі ў чаце, імітуе паводзіны чалавека. З брэсцкага чат-бота, вядомая справа, можна даведацца пра Брэст, але пакуль толькі на рускай мове. У планах стваральнікаў чата пашырыць сваю базу карыстальнікаў. Создается англоязычная версия для иностранных туристов, потому что на тысячелетие будут здесь не только жители Бреста, Беларуси, но и, я думаю, жители разных стран, поэтому будет бот на английском языке очень популярен и полезен. Мы хотим, чтобы у нас в кафе было очень много людей, и эта замечательная программа «Чат-бот» нам в этом очень поможет. На сённяшні дзень ботам карыстаюцца больш за паўтысячы карыстальнікаў. Сярод іх ёсць і асобныя карыстальнікі, ёсць і нават групы экскурсійныя. Гід-бот будзе ўвесь час удасканальвацца і дапаўняцца. Многим нравится этот бот, многие не брестские люди, в том числе там жители других городов Брестской области, говорят, что будут активно пользоваться этим ботом, им он понравился. Думаю, он будет полезен всем гостям нашего города. Информацию в бот может добавить любой пользователь, написав мне. Вот. И если эта информация будет актуальна для бота, то я ее рассмотрю и добавлю в бот. І, дарэчы, адмыслова для «Навін рэгіёна» Дзмітрый паабяцаў, што выйдзе версія чат-бота і на беларускай мове.